Жвашчанка, Мартын і Тэра. Па нейкіх няўлоўных прыкметах Мартын адчуў набліжэнне радзімы. Ён быў бусом-трохгодкам і не ведаў высокага сэнсу гэтага слова. Для яго радзіма было гняздо, у якім ён з'явіўся на Божы свет, пазнаў сваіх бацьку і маці. Блакітнае з хмарынкамі аблокаў неба таксама радзіма. Паветра, якое даверліва падтрымала, калі ён, заплюшчыўшы вочы ад страху, расправіў крылы і зрабіў свой першы крок у бездань. А калі адкрыў іх і зразумеў, што ляціць, яго ахапіла такое невыказнае пачуццё шчасця, якога не забудзе ён у свой смяротны час. Гэта зноў жа была радзіма. І невялічкая вёсачка на Віцебшчыне, куды кожную вясну цягнула яго незразумелая сіла. Усё яна, яго радзіма. Светлана Владимировна Барнавалова. Родны край. Люблю цябе, мой родны край. Сосновы бор і шум дубровы, вясенні сад, птушыны грай, даўнейшы парк і горад новы. Люблю цябе, азёрны край, з адбіткам чысціні блакітнай. Плывуць аблокі, нібы ў рай, пад звон царкоўны, старажытны. Як птушкам крылы нам даеш, хвалюешся, ты наглядаеш, каб мы знайшлі свае шляхі і ў цяжкі час дапамагаеш. Табою дыхаю, мой край, праменным сонейкам, садкамі. Люблю людзей тваіх святых, душой, жыццём цябе адданых. Край хлебаробаў, мастакоў, часін ліхіх, надзеі новай. Жыві, красуйся, Беларусь, будзь моцна дружбай, верай, мовай.